Увогуле, скажем, сем'і тых людзей, якія праходзяць праз падобныя выпрабаванні, яны сапраўдныя героі. Вось тыя, хто чакаюць, хто верыць, хто падтрымлівае, захапляюся нашымі Мгм. жанчынамі, якія нас чакаюць, якія в нас вераць. І трэці момант гэта, конечно, все ж таки турма, тому што яна шмат на чым на мяне паўплывала, тому што не толькі в негатыўным сэнсе яна шмат ад якіх памылак спрабую пазбаўляцца менавіта пасля вось гэтага акунання ў такі абсалютна такую стыгматызацыю, абсалютнае бяспраўе. Там вельмі важна, каб праваабарона заставалася жывой, каб мы адчувалі людзей, каб мы былі менш забюрократызаванымі. Гэта і такая небяспека была, ну, асабіста для мяне. І я гэтага вось пыха, такая вось самаўпэўненасць і належнасці да нейкага элітарнага клуба, і элітарнага клуба юрыстаў, элітарнага клуба праваабаронцаў, але менавіта вось адчуванне вось гэтага усеагульнага такого гора і усеагульнага бяспраўя, яно вельмі, так скажем, ацвярозіла мяне шмат у чым. І я працягваю, як я ўжо і казала, увесь час вучыцца.